Вось менавіта ў такіх памяшканнях, дзе з вельмі вялікімі цяжкасцямі змяшчаецца чалавек, які на жаргоне называюць стаканы. Вось менавіта ў такіх памяшканнях первоначальна знаходзіліся людзі, якія паступалі сюды ў турму. Вось у гэтым памяшканні пасля стакана чалавек якраз такі праходзіў асабісты дагляд, яго забірались рэчы, каб ён не нанёс, як бы так мовіць, пашкоджанне сабе або сваім сукамернікам. І, в прынцыпе, пасля гэта чалавека ўжо справажалі ў іншы кабінет. На сённяшні дзень мы маем сведчанне таго, што пасля рашэння абласнога суда, калі была прызначана такая мера пакарання, як смяротная, адзін з людзей, які быў прыгавораны да гэтай меры пакарання, ён засведчыў аб тым, што на яго апранулі робу, дзе былі вышыты літары ІМН, исключительная мера наказання. І пасля гэтага ён засведчыў аб тым, што адразу да яго змянілася стаўленне ахоўнікаў, якія ахоўваюць яго, якія знаходзяцца на тым баку камер. Вось. І ён сказаў, што адразу да яго пачалі адносіцца як не да чалавека, а як да нейкай жывёлы. Гэта гаворыць аб тым, і гэта сведчыць аб тым, што сама сістэма ўжо пачынае працаваць, не ўлічваючы ні прэзумпцыю невінаватасці, калі чалавек мае права падаць скаргу касацыйную, звярнуцца ў Вярхоўны суд, на суд першай інстанцыі. І гэта сведчыць аб тым, што тыя людзі, на якіх ужо апранулі гэту робу, яны ўжо становяцца ввогуле не людзьмі. Яны ўжо становяцца проста нейкай часткай, проста нейкай, не ведаю, пылінкай.